Актывісты з Баранавічаў за 4 дні сабралі некалькі сотняў подпісаў за адмену гэтак званага дэкрэту аб дармаедах. Днямі з патрабаваннем скасаваць спрэчны закон звярнулася да кіраўніка Беларусі дэпутатка Ганна Канапацкая. А пакуль Лукашэнка маўчыць, поўнаю хадою ідзе паляванне на гэтак званых дармаедаў. Пра сітуацыю на Гомельшчыне, дзе лісты шчасця атрымліваюць цэлымі сем'ямі, распавядзе Валерый Руселік. Кожны дзясяты дармаед. Азяранскі сельсавет, што на Жыткаўшчыне, літаральна накрыла лістамі з падаткавай інспекцыі. Іх тут атрымалі ажно 80 чалавек. Паводле жыхароў вёскі Хваенская, лісты прыходзілі нават па некалькі на адну сям'ю. Пры гэтым у дармаеды запісвалі без разбору. Трапіла ў іх лік сярод іншых і жанчына, якая даўно жыве ў Расіі ды нават атрымала тамтэйшае грамадзянства. Она приняла гражданство России. А, Она Толкачева Галина Витальевна. А Толкачева, она, приняла всё. Она вышла замуж, все, Толкачева Галина Витальевна. А письмо ей пришло, да? Да, только по фамилии Бойко Галина Витальевна. И что она заплатила податок на тунеядство? Ну да. Між тым, нават 360 рублёў з сям'і сума для людзей непад'ёмная. Працы ў паселішчы няма, жывуць за пенсію старых ды за грыбы, ягады, нарыхтаваныя ўлетку. С працой вообще напряженка. Перебиваемся у частников, ездим на работу у частников, работаем. Да ты лучше скажи, что берут на день, а завтра выгоняют. А завтра выгоняют. Послезавтра Ну, снова возьмут. Вот так вот. Вот. Да, оно так и есть. На день, на два, да, берут и все. Катя, так у Катя трое детей, так а як вы живете тогда? Я бачу, вы живете. Говорю, говорю же я вам, что ездим к частникам, перебиваемся. А жонка куды? Жонка тоже вместе со мной ездит. Ну. Да и не только у нас, только одни тут семьи, тоже с жонками ездят. Налоги за землю платим мы, за дома платим, за свет, за тот же газ, ну, за все. Мы налоги платим, получается. Что еще нужно, чтобы мы отдавали деньги посторонние? Посторонние деньги должны отдавать. Я лето с ягод не вылажу, зарабатываю деньги. А здесь я не могу заработать. Что я про это налог, что он неправильно, это налог. Ну почему он же не кормит его? Я ж кормлю со своей пенсии сына. Вот. Это подумать только надо. Вот. Ой, боже мой, боже. Пришла паперка, да. И что там написано, что не хочет? Ну, платить налог за тунеядство. У меня тоже двое пожилых родителей. Отцу 86, матери уже 80 лет. Работы как таковой нету. Что мне делать? З гэтым пытаннем Белсат кіруецца да мясцовых уладаў. Тыя толькі разводзяць рукамі. Маўляў, закон ёсць закон, мы не вінаватыя. Это же не сельсовет занимается налогом на тунеядство. Налоговая, мы даже не можем сказать конкретно, сколько они и кому отправили писем. В первую очередь, наверное, с налоговой надо побеседовать. Добра, кіруемся ў падатковую інспекцыю. Адразу жа да начальніка аддзелу падаткаабкладання фізічных асобаў у Жыткавіцкім раёне. Аднак і той умывае рукі. Налоговая служба практически не, занимала, не занимается, не возложены обязанности на налоговую службу в формировании этого списка. То бок стрэсваць грошы з грамадзянаў, якім Канстытуцыя гарантуе права на годную працу, на гэта чыноўнікі ёсць. А каб адказаць за парушэнне правоў і без таго абабраных як ліпка і даведзеных ледзь не да жабрацтва, тут хоць з агнём шукай. Валер Руселік, Белсат.